Таму перадаю слова цяпер Алене Лявонченка, каб пачаць гэтую сесію з размовай са спецыялістамі, з экспертамі пра пандэмію COVID-19. Калі ласка. Добрый вечер, Воля, добрый день, доброй раніцы нашим усім глядачам. Мяне зовут Алена Лявонченка, я маю PhD у галіне молекулярнай біялогіі. Знаходжуся я ў Торонто, як уже Воля сказала, я з'яўляюся старшынёй згуртавання беларусаў Канады. І сёння я запрашаю да размовы доцента кафедры дзяржаўнага кіравання Флоридскага Атлантычнага універсітэта, доктара Поліну Прысмакову, которая таксама займае пасаду сакратара Рады БНР. Прывітанне, Поліна. Прывітанне, Лен. І ўсім Волі таксама прывітанне. Ну, каб распачаць нашу сённяшнюю размову, конечно, тэма гэта вельмі складаная і цяжкая COVID. Я думаю, что мы зараз передадим слово спадарыні Полине. И я хочу запытаться, первое пытание. Скажите, калі ласка, спадарня Полина, як вы оцениваете дзеянні беларускага режиму по контролю за пандемией? И як вы бачыце зараз ситуацию в Украине? И какие можно провести параллели с минулыми падзеямі ў беларускай гісторыі, калі нацыя была на мяжы гуманітарнага крызісу. Калі ласка, вам слово. Дякую, Алена. Ну, я, конечно, не гісторык, думаю, гістарычныя паралелі, я думаю, мне будзе не вельмі дарэчы праводзіць. Але, як Алена ўжо правильно адзначыла, я буду спрабаваць сказаць ўсё ж такі ад пазіцыі Рады БНР перад усім, перад маёй асабістай прыватнай пазіцыі, якая ў гэтым, канешне, выпадку шмат што падзяляе. Склаўчыць сітуацыю з ковідам у Беларусі, а менавіта рэакцыю дзеяння Міністэрства аховы здароўя падначаленых таксама, я б сказала, мэтанакіраваную дэзінфармацыю Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь варта разглядаць у пэўнай ступені як аб'яднаныя вымаганні на знішчэнне беларускай нацыі. Я лічу это вельмі важным, каб мы, беларусы ў Беларусі, мы беларусы замежжа, пачалі сур'ёзна звяртаць увагу да адміністрацыі пасобных краін, у якіх мы знаходзімся, менавіта на гэтую праблему і ўжываць менавіта гэтакія словы, як генацыд. І я спрабую сёння у нашай гутарцы з табой, Алена, растлумачыць гэта страшнае і нестрашнае слово, бо менавіта яно дазваляе скарыстацца шматлікімі, не шматлікімі, але правільнымі інструментамі Арганізацыі Аб'яднанай Нацый, каб шукаць падтрымку і вырашэнне крызісу, гуманітарнага крызісу, які таксама склаўся з сітуацыі ковіду. Я не ведаю, ці добра мяне чутно, бо хацелася пытанне тэхнічнае, так? Рада БНР, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі яшчэ год таму звярталася да чальца Сусветнай арганізацыі здароўя, да доктара Тэдраса Адганама з просьбай звярнуць увагу на выкарыстанне ковіду ў беларускіх турмах супраць затрыманых, як на біялагічную зброю. Я думаю, што усе, хто з намі сёння і будзе глядзець это ў запісе, ведалі і чулі пра прыклады, калі людзей з пазітыўных на ковід ці з усімі відавочнымі прыкметамі хваробы саджалі у камеры са здаровымі людзьмі з мэтай зараджэння. Але тады яшчэ не стаяла пытанне пра вакцынацыю, увогуле глобальна не стаяла пытанне пра вакцынацыю па ўсім свеце, таму што не было агульнага доступу да вакцын у развітых краінах і на такой маштаб, які маем сёння. Але сёння, калі Беларусі прапаноўваецца гуманітарная дапамога вакцынамі, яна прапаноўваецца, напрыклад, польскім урадам, а Міністэрства аховы здароўя адмаўляецца прымаць такую дапамогу, то мы можам казаць пра масавае выкарыстанне ковіду як біялагічнай зброі дзеля пашкоджання беларускай нацыі. Пункт С
конвенции про геноцид тлумачить, что геноцид – это не только массовые забойства со зброей в руках. Геноцид, перадусім, это, цитата конвенции, наўмыснае стварэнне жыццёвых умоваў для групы, каб мэтанакіравана фізічна знішчыць яе цалкам ці часткова. Зноў-таки, это не значит, что это повинно быть усе разом, усе 9 мільёнаў, ці колькі нас яшчэ засталося ў краіне. Але вельмі важнае слово тут менавіта мэтанакіраванасць. На жаль, наколькі разумею, мелася далучыцца некалькі спецыялістаў менавіта медыцыны, яны бы мелі больш канкрэтныя прыклады і веды пра біялагічную частку пытання. Я думаю, што Алена, можа, у вас атрымаецца зрабіць нейкі каментар на гэту тэму, проста каб было больш у фармаце дыскусіі, а не майго маналогу. Але я са свайго боку буду спрабаваць да нашай размовы дадаць асноўныя прававыя і юрыдычныя моманты. Безумоўна, я спадзяюся вельмі, што будуць пытанні з аўдыторыі. У нас, конечно, было загатавана выступленне, і я думаю, што будзе вельмі цікава адказаць на пытанні з аўдыторыі на тэму біялогіі, медыцыны. Я магу ўзяць на сябе гэтую адказнасць, і калі у вас ёсць пытанні па дзейнасці дзяржавы або што могуць зрабіць міжнародныя інстытуты, то я думаю пастарацца адказаць Паліна. Я хочу, Паліна, удакладніць, вось вы сказалі пра групы, што мэтанакіраванае вынішчэнне групаў гэта гэта опісанне ў канвенцыі, што такое вызначэнне геноциду. Скажыце, калі ласка, а ў Беларусі вось мы маем якую сітуацыю? Гэта групы нейкія або гэта цэлая краіна? Як правільна даць вызначэнне, хто зараз у Беларусі вынішчаецца? Цудоўнае пытанне. То яшчэ раз, каб зразумець розніцу, бо шмат хто размаўляе цяпер і працуе, і дзякуй Богу, што працуе над злачынствамі супраць чалавечнасці, над пытаннямі тэрарызму, бо такія прыклады таксама ёсць, выкарыстоўваюцца міжнародныя пагадненні на прэвенцыі катаванняў. Але трэба зразумець, што ўсе гэтыя механізмы, якія я цяпер пералічыла, яны абараняюць паасобна чалавека, яны абараняюць індывідуум, правда? А, канешне, канвенцыя геноциду гэта перадусім парушэнне правоў чалавека, але мы не глядзім тут на паасобныя выпадкі, як, напрыклад, прамоўца, які размаўляў акурат, выступаў перад нашым панелю, правда? То бок, канешне, кожны гэта выпадак варты разгляду і варты справядлівасці. Але канвенцыя разглядае, як Алена тут правильна заўважыла, менавіта групы людзей. То бок нельга сказаць, што ёсць геноцид аднаго чалавека, ці там 2 ці 3. Геноцид гэта працэс, які накіраваны супраць групаў. То якія групы людзей знаходзяцца пад аховай. Канвенцыя называе нацыі, этнічныя групы, рэлігійныя групы. Ну і тут трэба вельмі добра разумець, што ў Беларусі мы сёння маем выпадак геноциду менавіта нацыянальны, не этнацыду. Тут можна спрачацца з гісторыкамі, з філосафамі, але я прадстаўляю тут пазіцыю менавіта канвенцыі, гэта міжнародных пагадненняў і ААН. Па дэфініцыях ААН, і то бок з пункту гледжання міжнароднага права, розніца нацыі этнагрупы у тым, што ў этнагруп няма сваёй дзяржавы. То бок гэта нейкія народнасці, якія этнічныя народнасці, этнічныя групы, якія могуць мець нейкую нават сваю структуру, адміністрацыю, але яны не маюць краіну, якая носіць тое самае імя, правда? У беларусаў пакуль яшчэ ёсць краіна, якая завецца Беларусь, жыве Беларусь і жыве вечна. Але гэта дае падставу размаўляць менавіта пра выпадак геноциду нацыянальнай групы, правда?
мы не размаўляем пра Руанду, дзе было некалькі розных групаў, якія жылі разам на тэрыторыі Руанды і аб'ядноўваліся імём Руанда, правда? Яшчэ розніца этнічнай і нацыянальнай групы ў тым, што тут няма пытання біялагічнага ДНК ці нешта такое, правда? Любы чалавек, які лічыць сябе беларусам, незалежна ад яго рэлігійнага ці этнічнага паходжання, пападае пад канвенцыю, правда? Людзі, які маюць беларускі пашпарт, натуральна, першым чынам. То, што б яшчэ сказаць, гэта сам вельмі істотны момант, што канвенцыя Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па генацыдзе, яна была прынятая за дзень да сусветнай вядомай дэкларацыі правоў чалавека, правда? То бок канвенцыю па генацыдзе трэба разглядаць як канкрэтнае прымяненне сусветнай дэкларацыі правоў чалавека. Яна не супраць ці не штосьці яшчэ асобнае. Это ўсё совокупнае, правда? Гэта два інструменты, адзін у другім, якія працуюць разам. Вось. Бо калі, зноў-такі, падумаць на сам пытанне, генацыд – это цэнтральная і канчатковая праблема любога парушэння правоў чалавека. Правда? Чаму нас хвалюе парушэнне правоў чалавека? Таму што генацыд ёсць магчымы як апошняя ступень. Таму парушэнні правоў чалавека адбываюцца ў Беларусі. Усе гэтыя парушэнні. Нелегальныя затрыманні, арышты, катаванні, здзекі, запуджвання, а цяпер, як мы бачым, яшчэ і абмежаванне да доступу да медыцынскіх сродкаў. Гэта можна аб'яднаць пад агульным паняццем генацыд. Асобныя дзеянні могуць не з'яўляцца дзеяннямі генацыду, але сукупнасць і, зноў-такі, мэтанакіраванасць можна падсумаваць як генацыд. Сапраўды. Я хочу яшчэ запытацца такое пытанне. Вось вы упомянулі, што сукупнасць дзеянняў з палітычнымі рэпрэсіямі, з тым фактам, што вязні сядзяць у турмах. Ці можна сказаць, што зараз сітуацыя з ковідам гэта частка агульных жудасных палітычных рэпрэсіяў, которые адбываюцца ў Беларусі? Гэта добрае пытанне і пытанне-адказ, якім я працую і спрабую данесці людзям і спадзяюся, буду пачутая. Можна і нельга. Я не лічу сітуацыю з ковідам часткай палітычных рэпрэсій у Беларусі, бо я не лічу тое, што адбываецца палітычнымі рэпрэсіямі. Сітуацыю у Беларусі разглядаю больш як крызіс, правда, гуманітарны, чалавечы, і прашу з гэтай боку сітуацыю таксама разглядаць. Чаму? Трэба зразумець, зноў-такі выйсці трошкі з кантэксту «Мы беларусы, тут у нас такое адбываецца». Не так даўно мела магчымасць быць на сустрэчы Надзеі Саяпінай, беларускай мастачкі, аўтаркі праекту «Дастаяння», паміж іншых, якая зразумела цяпер на эміграцыі. І это была сустрэча са студэнтамі магістратуры мастацтва, правда? Але это былі студэнты з усяго свету. Это былі студэнты з Ірану, з Узбекістану, з Паўднёвай Амерыкі, з Кубы, правда? І мы дзяліліся беларускай праблемай, і Надзя дзялілася сваім жыццём і сваімі праектамі, і стала зразумела, што, мы кажам, вось у нас там 40 журналістаў сядзяць. У Егіпце ўсе журналісты сядзяць. І сітуацыя, яна палітычная сітуацыя ў розных краінах па ўсім свеце розныя, і в некаторых месцах экстрэмальныя, і нельга сказаць, што ў нас, я б сказала, найгоршыя менавіта палітычныя рэпрэсіі, але не ў гэтым пытанні, зноў-такі гэтай панелі, пытанні абароны людзей, правда? І правы
чалавека, правы людзей на здароўе і правы людзей на жыццё. Палітычныя групы не ахоўваюцца канвенцыяй. Палітычныя праблемы заўсёды лічацца ўнутранымі. У Беларусі свае праблемы, у Польшы свае, у Расіі свае, у Бразіліі свае, у Ірану свае, правда? І ААН не можа і не павінна займацца пытаннямі унутранымі ўсіх краін. На то ёсць суверэнітэт, гэтымі пытаннямі краіны займаліся самі. Але ААН прызваная займацца панадкраёвымі пытаннямі, правда? Мэтанакіраванае знішчэнне нацыянальнай групы – это прыклад такого пытання. Напрыклад, калі б краіна мела абмежаваную колькасць вакцын, іх выдавалі выключна адной палітычнай групе, а другой палітычнай групе іх адмаўлялі, то гэта можна неяк звязаць з палітыкай. Наколькі разумею, зноў-такі інфармацыя не пацверджаная, але з таго, што чула, што нешта падобнае цяпер адбываецца з ложкамі ў шпіталях, што сілавікам ёсць больш магчымасцяў знайсці месца для сваіх сваякоў. Это неправераная інфармацыя. Але адмова міністэрства, якое павінна займацца аховай здароўя, ад гуманітарнай дапамогі, гэта мэтанакіраванае рашэнне дзяржаўнай адміністрацыі, якое накіравана, зразумела, супраць свайго ж народу. Супраць каго будзе накіравана не атрыманне гуманітарнай дапамогі. І вось гэта мэтанакіраванае стварэнне ўмоваў жыцця, якія ставяць беларускую нацыю пад пагрозу знішчэння, нават калі частковы, гэта геноцид. Далей чытайце канвенцыю. Тут было некалькі вельмі цікавых пытанняў ад нашых гледачоў. І два пытання тычацца, ці можна ўсё ж такі ў Беларусь прывезці еўрапейскія вакцыны. Як гэтага можна дабіцца, ось менавіта тое, пра што вы, Паліна, казалі, калі дзяржава мэтанакіравана адмаўляецца дапамагаць сваім грамадзянам, адмаўляецца прымаць міжнародную дапамогу. Як вы думаеце, ці рэальна дабіцца, як можна, можа быць, уціснуць на дзяржаву, ці якія ёсць міжнародныя механізмы, каб ўсё ж такі людзям у такіх умовах дапамагчы? Я разумею, што гэта складанае пытанне, але, можа быць, ёсць нейкія ідэі. Гэта складанае пытанне, дзякую вялікі за гэтае пытанне. Я думаю, таму мы тут цяпер размаўляем, і гэта размовы ўжо ідуць на розных узроўнях, не толькі у гэтым віртуальным калідоры. Першае і другое, трэцяе, што з чаго варта пачаць нам, проста як бы гледачам ці прафесіяналам у кожнай сваёй галіне, пачаць распаўсюджваць менавіта гэтую ідэю разглядання сітуацыі ў Беларусі з пункту гледжання геноциду. Калі беларусы не могуць самі сабе да гэтага прызнацца, як хтосьці звонкі можа прыйсці і дапамагчы, разумееце? Насільна ніхто нікому не будзе дапамагаць. Сусветная супольнасць не можа прыйсці ў краіну, калі грамадзяне гэтай краіны кажуць, але не, гэта не тое, гэта, канешне, вельмі дрэнна, але сітуацыя яшчэ не так. Зноў-такі, геноцид даволі страшэннае слово, якое, канешне, заўсёды цягне з сабой малюнкі ці нейкія фотаздымкі канцлагераў і так далей. Але трэба зразумець, геноцид, тыя малюнкі і ўражанні, якія з'яўляюцца перад вачыма, это працэс нашай адукацыі, то бок мы ведаем, што ёсць геноцид, але гэта, скажем так, канчатковая ступень, і не варта чакаць гэтай канчатковай ступені, каб пачаць дзейнічаць. Калі мы разумеем, куды гэта ўсё каціцца і якія могуць быць наступствы, трэба казаць пра геноцид. Далей, што рабіць? Так у гэтым і справа, што каб выкарыстоўваць нейкія механізмы, якія глобальна могуць уздзейнічаць на сітуацыю. Паўтараю, глобальна. Трэба карыстоввацца канвенцыяй ААН па геноцидзе. Бо геноцид, канвенцыя гэтая мае папярэдзіць і прадухіліць перадусім. І яна дапамагае групе людзей. Правда? Усе іншыя механізмы па правах чалавека, яны дапамагаюць паасобна кожнаму кейсу, кожнаму выпадку, знайсці вінавайцаў і так далей. Звычайна, калі разглядзеце прыклады кейсы югаслаўскага трыбуналу, трыбунал пачаўся менавіта з канвенцыі пра геноцид. Ужо далей у сярэдзіне
паднялі ўсе пытанні, якія былі і пра праварушэнне правоў чалавека і так далей, усе ўнутраныя крымінальныя кодексы. Але каб зрушыць механізм міжнароднай падтрымкі, трэба казаць пра генацыд. Зразумела. Вельмі працягваюць прыходзіць цікавейшыя пытанні. Паліна, я нагадаю нашим гледачам, што вы маеце навуковую ступень у галіне дзяржаўнага кіравання. Я вось хочу аб'яднаць два пытання. Першае было пытанне на самом пачатку. Як вы ацэньваеце стратэгію Міжнароднай арганізацыі аховы здароўя WHO па менеджменту вось пандэміі? Я зараз адкрыла, зачитаю некалькі іхніх рэкамендацый. У іх ёсць 10 пунктаў. У асноўным яны накіраваныя на камунікацыі паміж уладамі і людзьмі. І другое пытанне, может быть, трошки перекрывается с гэтым. На ваш погляд, якая найлепшая стратегія супрацьдзеяння пандеміі, которая была применена в свете? Может быть, на этом... Які быў другая палова пытання? Другое пытанне было, на ваш позірк, якая найлепшая стратегія супрацьдзеяння пандеміі, которая была применена в свете? Я думаю, цалкам мы на гэта пытанне не адкажам, але, может быть, сукупна з рэкамендацыямі WHO мы нешта пракаментуем. Я зараз почитаю, прабачце, на ляту буду пераводзіць з англійскай мовы гэтыя рэкамендацыі WHO. Першае. Рабіце рашэнні, которые тычуцца людзей разам з гэтымі людзьмі, про которых вы клапоцитесь. Люди больш будуць слухаць і рабіць нейкія дзеянні, калі рашэнні па гэтым дзеянням прымаюцца супольна, і ў гэтым удзельнічаюць нізавыя арганізацыі і самі людзі. І не пакідайце ніводную суполку па-за гэтай дыскусіі. То бок размаўляйце і з пенсіянерамі, і з прафесіяналамі, і з настаўнікамі, і з інвалідамі, з рознымі самымі групамі, ўсіх ахоплівайце. Другое. Падтрымлівайце і ўмацоўвайце давер праз фармальныя і нефармальныя сувязі. Гэта значыць, што вашы дзеянні абмяркоўваюцца з самым шырокім колам людей, которые удзельнічаюць в этом, и кіраўнікі, и розныя лідары нефармальныя ў грамадстве. Потому что толькі давер аб'ядноўвае розныя суполкі, і без даверу не будзе ніякага выніку ў любой праграме аховы здароўя. Я думаю, что вось гэта вельмі актуальна ў кантэксце даверу да вакцынаў, і людзі задаюць вельмі много пытанняў пра вакцыны з розных краінаў. Алена, выбачайце тэхнічна. Нешта вельмі шыпіць на фоне, можа бліжэй да мікрофона. Окей, я трошки падсунусь. Трэці крок – гэта слухайце больш і размаўляйце менш. Гэта пра зваротную сувязь ад людзей, што кіраўніцтва, дзяржаўныя органы павінны слухаць. Чацвёртае – гэта выкарыстоўвайце дадзеныя для прыняцця рашэнняў і змены ваших дзеянняў і стратэгій. То бок не то, што сёння адно, завтра другое, а трэба вельмі важна акуратна збіраць інфармацыю, вельмі важна гэту інфармацыю апублічваць, каб яна была лёгка даступная і людзі бачылі па дадзеным, па лічбах, па працэнтах, колькі людзей вакцынавана, колькі зараз хворых, колькі тэстаў робіцца. Вось гэта все вельмі важна. Пятае, конечно, гэта плануйце і плануйце разам з людзьмі. Шостае, гэта дайце людзям магчымасць абмеркаваць поспехі і як бы прыняць удзел у дзеляжу поспехаў. Таксама наймайце і давайце аўтарытэт, давайце свабоду дзеянняў экспертам, которые займаюцца рызыкамі і которые займаюцца камунікацыямі з грамадствам. Гэта вельмі важна. І плануйце то, што вы будзеце рабіць ужо пасля пандэміі. Ну, гэта больш, я думаю, для Міністэрства аховы здароўя і прафесіяналаў. І таксама вось вельмі важнае, кантраліруйце, яны гэта называюць інфадэмія. Гэта то, што вельмі много дадзеных, вельмі много лішніх дадзеных, вельмі много інфармацыйнага шуму і вельмі много падманнай інфармацыі некарэктнай. І апошняе, то, што яны кажуць, гэта, што
бейте во все барабаны разом и постоянно коммуникуйте у два бакі, слухайте людей и размаўляйте с людьми. Я думаю, что, может быть, короткий комментар от вас, Полина. Я паспрабавала расшарыць экран і не ведаю, ці бачна, ці не. Так, бачна. Так, ось я, напрыклад, асабіста карысталася гэтым інфармацыйным парталам з самого пачатку пандэміі. Гэта універсітэт Джона Хопкінса, гэта не дзяржаўны універсітэт, гэта вялікае НГО у Амерыцы, якое займаецца даследаваннямі. І это адзін з галоўных цэнтраў, які аб'ядноўвае ўсю дату па сітуацыі ковід усякого свету. І калі бачна вот тут збоку белые, чырвоныя, трошечки зялёныя, вось, то гэта, конечно, не пра патрыятызм, тут такая першая, гэта графік штотыднёвых колькасцяў захворвання, новых выпадкаў зарэгістраваных, белая гэта колькасць смерцяў, і ну і зялёная гэта вакцынацыя. Гэты малюнак, я вам скажу так, страшэнны. Чаму ён страшэнны? Бо калі нават яшчэ, зачыніўшы адно вока, сітуацыю па новых кейсах мы бачым як хвалямі, і гэтая хваля вельмі нізкая адзін раз звалілася падчас выбараў, гэта інфармацыя афіцыйная, якая дасылаецца у міжнароднай сусветнай арганізацыі аховы здароўя, правда, беларускімі адміністрацыі, то па колькасцях смерцяў мы ні разу не пайшлі на низ. Штотыдзень гэта снежны ком, які каціцца ўсё болей і болей і вышэй. І гэта сітуацыя страшэнная. Напрыклад, страшныя выпадкі краіны, якія папакутвалі максімальна ад ковіду. Да прыкладу, я можа покажу Францыю, правда, дзе краіна там паўгады была зачыненая 3-4 разы. Змяняецца картинка, так? То ёсць пікі інфекцыі, ёсць спады інфекцыі, але белыя, зноў-такі, гэта смяротныя кейсы. Яны менш і менш. Што гэта тлумачыць? І гэта не толькі пытанне вакцынацыі у гэтым выпадку. Гэта пытанне тое, што дзеянні ўрада былі скантраляваны, як вы кажаце, і размаўлялі і адлюстроўвалі сітуацыю ў краіне. То бок, калі быў пік, краіна зачынялася на каранцін, зачыняліся школы, былі вельмі жорсткія абмежаванні. Я сама трапіла пасядзець у Францыі на каранціне з абмежаваннем радыуса 1 кіламетру. Ты не можаш проста, ты можаш выйти з хаты, падыхаць паветрам, і нават гэты кіламетр трэба бегаць даведку і не больш паўгадзіны на дзень. То бок, гэта жорсткія меры, але яны далі магчымасць краіне, адміністрацыі, як Алена кажа, падлічыць, паглядзець, прасачыць, што дапамагае, што не дапамагае, што далей рабіць. Трэба рабіць маскі, не трэба рабіць маскі і гэтак далей. То бок сітуацыя была ўзята краіны пад кантролем. Навошта яшчэ людзей саджалі на каранцін? Людзей саджалі на каранцін, каб звольніць хвалю людзей у шпіталях. Калі ў шпіталях ужо няма больш месцаў, то адзінае і найлепшае, што можна зрабіць, гэта паставіць краіну на каранцін. Маскі, гелі, гэта ўсё далей, это ўсё вельмі цудоўна. Але адзінае, што рэальна працуе, што свет пакуль паглядзеў, такі адказ на тое, што рабіць менавіта з вірусам. Я не доктар медычных навук. Я суцэль разглядаю праблемы з боку дзеянняў адміністрацыі, як розныя краіны, адміністрацыі розных краін на гэта рэагавалі. Гэта пасадзіць усіх, не можа, не самае прыемнае слова, на дамашні арышт. Але гэта дае магчымасць захаваць жыцці людзям, каб проста збавіць тэмп наплыву людзей у шпіталі. Гэта не спыняе вірус, правда? Гэта спыняе смяротныя выпадкі. Як толькі шпіталі разгружаліся і маглі прымаць болей, людзі выходзілі з каранціну і далей працягвалі. Медычная сістэма, шпіталі, лекары, яны ж не умовы. Яны не могуць больш, а наступного дня яшчэ больш, а наступнага дня яшчэ больш. І вы паглядзіце яшчэ раз у Францыі,
паглядзець сітуацыю ў Беларусі, правда? Францыя падобная, Нямецчына, Італія і так далей. Беларусь у гэтым сэнсе даволі унікальная, зноў-такі ў негатыўным сэнсе, таму што нашим лекарам, нашай сістэме, тых людзей, якія непасрэдныя, людзей першага кантакту, правда, лекарах у паліклініках, у шпіталях, яны ім не далі ад самага пачатку пандэміі ніводнага дня выходнага. І не тое, што сітуацыя робіцца горш і горш дня. Так што пра сродкі з таго, што працавала ў другіх краінах, і што, на жаль, зусім, наколькі я разумею, не выходзіць з камунікатаў наше Міністэрства здароўя і падначаленых, гэта каранцін. Я хочу сказать, пробачьте, что перебиваю, хочу сказать великий дзякуй вот за эту инфографику, что вы показали, потому что сапраўды гэта, я прошу всех, кто глядзіць, может быть, потом зайти на сайт и самим еще раз поглядеть, вот гэты белый график у сярэдзіне, ён вельмі показальны. Тут у чате было пытанне, як вы ацэньваеце кваліфікацыю і адказнасць Міністэрства аховы здароўя беларускага, который хутчэй за ўсё, што фальсіфікуе дадзеныя і шмат хто не давярае агульным лічбам. Калі вы паглядзіце вось на гэты графік, вы пабачыце, што смяротнасць за нядзелю, яна можа быць не за тыдзень, яна можа быць не такая высокая. Калі вы глядзелі французскі графік, там былі 1000 на піку смерцяў за тыдзень. Тут мы бачым дзесяткі і сотні за тыдзень. Але вось што Паліна падкрэсліла, і гэта проста калі падумаць, гэта відавочна з гэтага графіка, гэта афіцыйныя дадзеныя, вы бачыце, што як бы гэты графік ён плоскі, на ім няма ні пікаў, ні спадаў, ён ідзе роўна-роўна. І я думаю, што гэта паказвае тое, што як бы хоць статыстыка яна можа быць і надуманая, але яна у некаторай ступені адлюстроўвае тое, што сітуацыя стабільна не мяняецца, што яна стабільна дрэнная, і захады, которые робіць дзяржава, дакладней яна іх амаль што не робіць, вось яны якраз такі на гэтым графіку вельмі відныя. Абсалютных лічбаў мы не ведаем, але тренд, вот, што смяротнасць яна не мяняецца і стаіць на месцы, а вот зараз апошняя хваля, которая пачалася прыкладна месяц назад, яна папаўзла ўверх. Гэта, я думаю, самы лепшы паказчык неэфектыўнасці дзяржаўнай палітыкі камунікацыі. Так, Алена, і яшчэ зноткі пра графікі. Я гэты графікі гляджу для ўсіх краінаў і назіраю таксама для нашых суседзяў, то бок некаторыя наконт інфармацыі за інфармацыі, ну, як бы, ковід не ведае межаў, і колькі б там нават іх спрабавалі не зачыніць цяпер другой жалезнай заслонаю, заўсёды трэба глядзець у сукупнасці. То бок, напэўна, цяпер у рэгіёне гэта сітуацыя пагаршаецца. Напрыклад, глядзім Літву, і тут зараз нешта адчыніцца. Таксама бачна, што і цяпер сітуацыя пайшла на гару, тое самае, калі адчыніць Расею, Украіну і так далей. Балканы таксама. То бок, наколькі б яны там прыдумлялі, ці не прыдумлялі, ці не да канца паказвалі праўду, калі дадаеш Беларусь у агульную карцінку таго, што адбываецца ў рэгіёне, зразумела, што як бы не зусім усё прыдуманае. Як ты правильно, Алена, кажаш, немагчыма, каб усё было так без пікаў, бо такое не бывае ў жыцці. Вось, але тое, што сітуацыя цяпер ідзе яшчэ да горшага, і піка як такога ў рэгіёне, які, напрыклад, быў у Францыі ці Італіі ці ў Іспаніі год ці паўтары таму, яшчэ не надышоў. То бок, так насамрэч, самага страшнага пра ковід мы яшчэ не бачылі, а сістэма ўжо проста выдахлася, правда? Яна стамілася. І уявіць гэта яшчэ больш, гэта, канешне, жудасна. І таму зноў наконт, што з гэтым рабіць, з таго, што было бачна па розных краінах, гэта каранцін. Асабліва, глядзячы на тое, наколькі у нас вялікая шчыльнасць насельніцтва, правда? Я не кажу зрабіць каранцін у невялічкіх мястэчках ці гарадках, але большасць людзей Беларусі высокаурбанізаваная краіна. Трэба зразумець, больш за 60% нашых жыхароў жывуць у вялікіх урбанізаваных цэнтрах.
Гэта значыць, як толькі ты выходзіш з сваёй кватэры, ты трапляеш у грамадскае асяроддзе. Гэта ўжо пачынаецца з калідору, ліфту, і не кажучы пра грамадскі транспарт, які вельмі цэлы на Беларусі, які людзі карыстаюцца, дзякуй Богу, што карыстаюцца, але это ўсё не пасуе для спынення распаўсюду вірусу. Калі б гэта была а-ля Амерыка, кожны выйшаў са сваёй хаты, сеў у сваю машыну і праз драйв-тру купіў нешта ў краме, то можа гэта каранцінны не самы патрэбны сродак, але менавіта ў шчыльнасці насельніцтва, як у нас мы у Еўропе, бо еўрапейская краіна, пытанне шчыльнасці паўстае заўсёды з любой хваробай, якая распаўсюджваецца пры кантакце. Я падхаплю, дазволю сабе маленькі каментар пра тое, што самага страшнага пра ковід мы яшчэ не бачылі. Я з гэтым згодна, бо Канада і, я думаю, США, Францыя, Еўропа, яны ўжо масава правакцынаваныя, там хоць і расце захворванне, колькасць захворванняў, але падае смяротнасць, то бок людзі хварэюць, але яны не так многа паміраюць, нашмат менш паміраюць у параўнанні з перыядам да вакцынацыі. То я лічу, адбываецца ў Беларусі, гэта такі жорсткі, вельмі натуральны эксперымент, кшталту таго, што ў нас было з Чарнобылем. Калі было радыяцыйнае забруджванне, не было ніякіх мераў, нешта там выміралі, потым хутка гэтыя ўсе меры закрылі, людзі паміралі ад анкалогіі. Да гэтай пары мы не ведаем на самай справе, колькі сапраўды смярцей даў Беларусі Чарнобыль, а колькі эканамічны спад і разруха пасля развалу Савецкага Саюза. Гэта інфармацыя на самай справе недаследаваная, і я спадзяюся, што... І дазволена даследаваць. І дазволена даследаваць. І абсалютна тое ж самае зараз, я лічу, адбываецца з ковідам, што гэта натуральны палігон у той час, як усе дэмакратычныя краіны абараняюць сваё насельніцтва і разумеюць, што наступствы могуць быць самыя страшныя, аддаленныя ад віруса, а в Беларусі гэтага не адбываецца. І, на жаль, мы будзем вось такім унікальным анклавам, который будзе ў будучыні даваць дадзеныя вучоным, будуць прыязджаць, гэта ўсё выміраць і даследаваць, але на сёння гэта значыць дзесяткі тысяч смерцяў людзей і, на жаль, марных смерцяў, которые можна было прадухіліць. Так, вось менавіта пытанне тут ідзе пра прэвентыўнасць, правда, пра прадухіленне і магчымасць прадухілення. Прашу зразумець, я не за прымусовую вакцынацыю, правда, гэта не моя ідэя. Вакцынироваться ці не, гэта індывідуальная справа, рашэнне кожнага. Я думаю, што усе разумеюць, што мы не абмяркоўваем гэтае пытанне. Усе цывілізаваныя людзі маюць галовы і могуць думаць, ці ім варта гэта, ці не, ці для іх гэта падыходзіць. Але сама ідэя доступу да вакцыны, ты кажаш, і да актуальнай інфармацыі пра эпідэміялагічную сітуацыю ў краіне. Інфармацыю пра наяўнасць вольных бальнічных ложкаў, пра наступствы захворвання. І каб на падставе гэтых ведаў кожны беларус мог зрабіць сабе правільнае рашэнне, ацаніць свае рызыкі, правда? Ацаніць рызыку людзей, якія вакол сабе. Вось гэта правы чалавека. Это ідзе зноў да канвенцыі пра генацыду, гэта ідзе да універсальнай канвенцыі правоў чалавека. Гэта правы людзей на здароўе і на жыццё, якія не для Міністэрства аховы здароўя і не Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь вырашае. Гэта глобальны, універсальны правы чалавека. Я абсалютна з гэтым згодна, і я хочу сказаць усім, хто нас глядзіць, не лічыце, што гэта нармальна. Гэта нармальна ў гэтай такой сітуацыі абурацца, у такой сітуацыі нармальна прымяняць моцныя словы, як генацыд, катастрофа, прымусовае парушэнне правоў чалавека. Калі, як Паліна ўжо спачатку сказала нашай размовы, калі мы не будзем абурацца, калі мы не будзем называць рэчы сваімі імёнамі, то не будзе нам дапамогі ні знутры, ні звонку. Галоўнае гэту сітуацыю не прымаць. І памятайце, што права на інфармацыю, права на выбар, яно павінна прадастаўляцца дзяржавай. І мы можам уже трошки перайсці, может быть, да пытання, вельмі шмат пытанняў пра доступ да вакцынаў. Паліна, ці ведаеш, ты бачыла дзе-небудзь нейкія лічбы пра наяўнасць вакцынаў зараз у Беларусі? Мы ведаем, што
заходніх няма, ёсць кітайская і расійскі спутник V. Ёсць дзесьці публічная інфармацыя, колькі дозаў дзяржава закупіла, атрымала, або валодаеш такой інфармацыяй? Так, усе чакалі, і было некалькі разаў закінута, што будзе нарэшце Pfizer, але, наколькі разумела, ён так і не дайшоў яшчэ. Зразумела, што такіх дадзеных у мяне няма. Гэта у нас вельмі засакрэчана інфармацыя чамусьці ў нашай краіне. І з другого боку, зноў-такі, былі спробы арганізаваць і выслаць гуманітарку з прывіўкамі знаходнімі, якія прайшлі сертыфікацыю міжнародную. Я думаю, што, Алена, можете пра гэта больш распавесці, ці варта калоцца ўжо тым, чым ёсць, ці ўсё ж такі чакаць дапамогі таго, што прайшло сертыфікацыю. Я думаю, што гэта асобнае пытанне. Вось. Але, вядома, Літва, Польшча зрабілі поўны бясплатны дазвол любому беларусу пайсці зрабіць прышчэпку, то бок калі беларусы знаходзяцца на тэрыторыі Літвы ці Польшчы, ўсё, што трэба мець проста свой пашпарт, і можна ва ўсіх цэнтрах вакцынацыі зрабіць усе правільныя вакцыны, якія пацверджаныя Міністэрствам Сусветнай арганізацыі здароўя. Але зноў-такі пытанне, як мы ведаем, цяпер з'ездзіць у Вільню, аказваецца, значна больш складаней, чым, я думаю, нават у Бразілію. Таму пытанне, як менавіта дастаць гэтыя вакцыны, застаецца адчыненым, і гэта разумеюць людзі звонкі таксама. І таму, калі вось то, што Алена зачытала і тлумачыла гэтыя асноўныя пункты Сусветнай арганізацыі здароўя, на што звярнуць увагу, правда, это все пра інфармацыю, правда, інфармацыя, сувязі, адарванасць людзей ад сістэмы. У нас зачыненыя ўсе НЖО. Калі хваля рэпрэсіяў сярэдзіны лета да цяпер зачыніла ўсё, нават экалагічныя НЖО. Пра якія НЖО мы можам цяпер размаўляць, правда? То бок людзі не могуць выяўляць і задаваць пытанні на індывідуальным узроўні, але яны нават не могуць задаваць гэта пытанні праз нейкія аб'яднаныя фармальныя арганізацыі. Пытання ў краіне Беларусь на сённяшні дзень задаваць нікому нельга, правда? Пытанне назбіралася. Але то можа пару слоў, бо я памятаю, мы з табой мелі гэты размову ўжо раней. Ці лепш укалоцца, чым ёсць, ці чакаць пагаршэння сітуацыі? Я могу сказаць, што адназначна лепш укалоцца, чым ёсць. Любым прэпаратам, да которага вы маеце доступ. У Беларусі мы ведаем, што гэта в асноўным кітайскія і расійскія прэпараты. Пра расійскую вакцыну «Спутник V» ёсць вельмі шмат публікацый у незалежных міжнародных часопісах. Да яе пытанні ў асноўным з-за якраз такі недахопаў камунікацыі расійскай дзяржавы са сваім насельніцтвам і расійскай дзяржавы пра гэты прадукт, бо там таксама сакрэтнасць, некаторыя клінічныя дадзеныя былі не апублікаваныя своечасова. Якраз падкрэслівае тое, што трэба празрыстасць, трэба давер. І якраз НЖО у гэтым плане гэта вельмі добры інструмент, бо яны з людзьмі больш шчыльна працуюць часта, чым дзяржава, так? Таму я хочу сказаць, што якасць вакцын у сучасным свеце у сэнсе бяспекі для здароўя гэта хіба што адзін з самых бяспечных прэпаратаў, которых медыцына выкарыстоўвае. Усе, хто вырабляюць вакцыны, ідэя такая, што звычайныя таблеткі ад сэрца, ад ціску, ад дыябета, ад рака ужываюць людзі, которые ўжо хворыя. Яны, конечно, якасныя, але калі чалавеку стане трошкі горш ад гэтага прэпарату, то ён хутчэй пагадзіцца, бо ён мінімізуе рызыку ўжо існуючай хваробы. А вакцыны звычайна коляцца здаровым людзям. І часцей за ўсё дзецям, малым, пра которых вельмі клапоцяцца і да которых вельмі высокая ўвага з боку і дактароў, і грамадства. Таму ні адна кампанія ніколі не дазволіць выпусціць на рынок партыю неякаснага прэпарата, ад якога будуць нейкія наступствы для здароўя. Гэта проста рызыка для кампаніі неверагодная. Пасля гэтага яна страціць увесь рынок, менавіта таму, што колецца здаровым людзям і дзецям малым,
і любая хіба у выпуску у якасці прэпарата яна будзе адназначна заўважаная, і гэтай кампаніі хутчэй за ўсё будзе закрыта потым дарога на рынок на доўгія гады. Я яшчэ хочу сказаць, што і нават у Беларусі гэта ёсць і у Расіі, калі дзяржава закупляе або вырабляе нейкія прэпараты, вакцыны, то яны праходзяць як мінімум 2 раунда тэстаў. Па-першае, іх тэстуе сам вытворца і прадастаўляе ўсе сертыфікаты і вынікі аналізаў у дзяржаўныя органы. А па-другое, незалежная дзяржаўная лабараторыя, яны праводзяць яшчэ свой набор тэстаў і таксама потым гэтыя дадзеныя параўноўваюцца. Да вакцын вельмі шчыльны кантроль, таму гэта адзін з самых бяспечных прэпаратаў для здароўя, который толькі ёсць. Пра ўсе пабочныя эфекты можна пачытаць у інтэрнэце, іх вельмі мала. І самае галоўнае, пра што кажуць усе дактары, усе адмыслоўцы ў галіне аховы здароўя, рызыка атрымаць нейкі нечаканы пабочны эфект ад вакцыны, яна ў раёне 1 на мільён. І гэтыя эфекты добра вядомыя дактарам, яны за гэтым сочаць, назіраюць і вельмі часта іх можна спыніць. А рызыка захварэць вірусам, яна вельмі вялікая, наступствы ад віруса яны вельмі сур'ёзныя. І цяпер, калі вы хварэеце, не крый Божа, то бок гэта вельмі непрыемная хвароба. І самае страшнае для мяне асабіста, як чалавека, который займаецца біялогіяй і который рабіў сваю постдоктарскую працу тут у Канадзе, якраз у галіне каронавірусаў, самае страшнае гэта то, што мы не ведаем, якія будуць наступствы гэтай інфекцыі для людзей, которые хварэлі праз 5 год, праз 10 год, праз 20. Гэта зараз ідзе жывы эксперымент у жывым рэжыме па ўсёй планеце. І то, што мы сёння ведаем пра грып, пра вірусы, допустим, ветрянкі, коры, гэта ўсё аплочана жыццямі людзей, которые памёрлі да таго, як былі вынайдзены вакцыны. Все гэтыя веды, гэта жыцці людзей, часта жыцці дактароў і вялікія грошы. І вось зараз з ковідом гэты эксперымент, ён ідзе ў жывым рэжыме. Таму я асабіста не хочу рызыкаваць сваім здароўем і даведацца праз 30 год, што ў мяне будзе какое-то ускладненне у пажылым узросце, которое мяне отніме 5-10 год жыцця, або я буду жыць якой-небудзь, крый Божа, складанай хваробай у пажылым узросце. Я асабіста выбіраю вакцынацыю і заклікаю ўсіх вакцынавацца любым доступным вам прэпаратам як мага хутчэй. А я хотела заклікаць яшчэ адказнасці, таму што шмат хто ўсё ж такі здаровы, які пераносіць ковід, і як бы храбрыцца, кажа, вось, а мне там нічога, я нормально, посядзеў, тэлевізор паглядзеў, а яшчэ, дай Бог, схадзіў аптэчку, а аптэку схадзіў, а штосьці купіў. Разумееце, што гэта можа не нашкодзіць вам такой ступені, якой это можа нашкодзіць людзям побач з вами. Калі вы хворы і вы пазітыўныя на ковід, калі ласка, абмяжуйце свае контакты. Падумайце не толькі пра сябе, як вам ад гэтага зусім не так ужо страшна, ад тых людзей, якія гэта можа натуральна забіць і забівае сотнямі ўжо на тэрыторыі Беларусі. Так. Пра забойства яшчэ, калі можна, Лена? Ну, таких, я думаю, што свой час скончваецца, то вярнуць дыскусію з таго, з чаго я пачала, ну, такі, пра геноцид. Безумоўна, сітуацыя ў Беларусі жудасная, але шмат хто, зноў-такі, як Алена правильно заўважыла, баіцца ўжываць громкае слово геноцид. Спрабуйце прыклад вам дам. Калі быў трыбунал па былой Югославіі, то масакру ў Срэбраніцы 95-го году на тэрыторыі сучаснай Босніі і Герцеговіны прызналі геноцидам. Гэта выпадак. Тады было забіта каля 8 тысяч баснійскіх мужчын. Так? Праз ковід у Беларусі афіцыйна, толькі афіцыйна загінула ўжо 5 тысяч чалавек. І кожны тыдзень цяпер нясе болей як 100 смерцяў, і бачым, што лічба павялічыцца прагрэсіўна. Нам не трэба чакаць сотні тысяч загінулых, каб пасля заднім числом, як у нас любяць, заявіць, што аднак гэта быў геноцид. Не чакаем волі ахвяраў, каб спыніць масакр. Конвенція ААН па геноцидзе перадусім была створаная, каб такую сітуацыю прадухіліць масавае знішчэнне людзей.
Так. Паліна, вялікі дзякуй. Я думаю, што ў нас ёсць час на одно апошняе пытанне, і мы будзем уже закругляць нашу панель. Вось апошняе пытанне з чату. Гэта вашы адносіны да антивакцерскіх бунтаў, которые мы бачым у тым ліку і ў развітых краінах США, Канадзе і Австралии. Может быть, прокомментуешь? Охотно, бо не так давно оказалось зачинены у одном офисе аккурат за того, что антиваксовские бунты отбывался звонки и у Барселі, у Франции, и полиция пришла антиваксеров не то что разгонять, але трошки организовать, каб яны былі менавіта перад мэрай, они распаўзліся по всем городе и не блоковали рух транспорту. Яшчэ раз я згадаю тое, што я сказала раней, я не падтрымоўваю прымусовую вакцынацыю. Вакцыніравацца ці не, гэта індывідуальная справа, рашэння кожнага. Думаю, что мы спрабавалі з Аленай, зноў-такі хочу падкрэсліць, што Алена з вами размаўляла як менавіта доктор біялогіі, якая займаецца вірусалогіяй, то бок это не індывідуальны падыход, а інфармацыя правераная і навуковая. Я займаюся адміністрацыйнымі пытаннямі і менавіта кіраваннем такіх праблемаў, як сённяшні крызіс. Вакцинироваться ці не, это індывідуальная справа кожнага. Пытанне сёння мы падымалася адсутнасць наяўнасці інфармацыі, адсутнасць наяўнасці камунікату, на гэта звярнула увагу Сусветная арганізацыя здароўя, паміж адміністрацыяй і людзьмі. Мы не ведаем, колькі ў нас ёсць вольных палічных ложкаў, ці яны ўвогуле ёсць. Мы не ведаем наступствы захворвання, у нас яны зусім не абмяркоўваюцца. Каб зрабіць рашэнне вакцыніравацца ці не, чалавек павінен мець нейкую інфармацыю. А у нас ёсць пакуль толькі дэзінфармацыя. То бок, калі завершыць гэта, паколькі это апошняе, у ситуации полной дезинформации, отсутности ведаў, отсутности того, что насамрэч адбываецца, плюс отсутности доступу до вакцинаў, а гэта ситуация на сёння. Адзінае, што застаецца, і гэта прыклад зноў-такі развітых краінаў, гэта усеагульны карантин. Няма нічога лепшага усеагульны, чым усеагульны карантин на гэтым этапе. Як бы гэта не шкодзіла эканоміцы краіны. Пытанне, чаму французы заходзілі ў карантин, выходзілі, заходзілі, выходзілі, сидзелі ўвесь час? Таму што яны баяліся натуральна пашкодзіць сваю эканоміку. Але эканоміка Рэспублікі Беларусь накіраваная, узбагачэнне, выключна апаратчыкаў. І гэта ўжо не адно дзесяцігоддзе. Цаною дабрабыту, а цяпер, як мы бачым, яшчэ і здароўя беларускай нацыі. То бок гэтую эканоміку шкадаваць проста не можна. Апарат сённяшняй адміністрацыі баіцца агульнага каранціну, таму мы пра гэта не чуем. Бо эканоміка ўжо пахіснулася, і яна не вытрымае гэта каранціну. Таму ўсім беларусам пускайце пыл у вочы пра тое, што ковід не страшны, каб усе хадзілі на прымусовую працу. Я думаю, што паралель зразумелі ўсе. Всім здароўя. Всім здароўя, калі ласка, абмяжоўвайце сацыяльныя кантакты, насіце маскі. Ад гэтага залежыць ваше здароўе, здароўе вашых блізкіх, сяброў, здароўе нашай нацыі і выжыванне нацыі. Таму кожны, калі ласка, бярыце справу ў свае рукі і жыве Беларусь. Жыве вечна. Здароўя ўсім. Жыве вечна. Дзякуй вам вялікі за гэтую цікавую размову.